Припинок. Завод газаапарат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак універсітэт. Аўтобус рухаецца ў напрамку аўтобусны парк. Припинок. Універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Гоголя. Припинок. Гоголя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак бульвар касманаўтаў. Припинок. Бульвар касманаўтаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак бульвар Шаўчэнкі. Аўтобус рухаецца ў напрамку аўтобусны парк. Припинок. Бульвар Шаўчэнкі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Варшаўскае шаша. Припинок. Варшаўскае шаша. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Махновіча. Припинок. Махновіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Санта 53. Припинок. Санта 53. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Калесніка. Припинок. Калесніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Кальцавая. Аўтобус рухаецца ў напрамку аўтобусны парк. Припинок. Кальцавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Чацвёрты форт. Припинок. Чацвёрты форт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак мікрараён паўднёвы. Припинок. Мікрараён паўднёвы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак машынабудаўнічы завод. Припинок. Машынабудаўнічы завод. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Завод Цветатрон. Аўтобус рухаецца ў напрамку аўтобусны парк. Припинок. Завод Цветатрон. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак цэнтральная. Припинок. Цэнтральная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак 28 ліпеня. Припинок. 28 ліпеня. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак вяслярны канал. Аўтобус рухаецца ў напрамку аўтобусны парк. Припинок. Вяслярны канал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Беларусбанк. Припинок. Беларусбанк. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак дываны Брэста. Припинок. Дываны Брэста. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак панчошны камбінат.
Припинок. панчошны камбінат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўтобусны парк. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Аўтобусны парк. Канцавы прыпынак.